глибока, і диня мало в пирогах, в пирогах широкой, в пирогах широкой. Войско лютое татар почало спыняться, ка в Литве пошодить, до раки пробраться, до раки пробраться. Михал Глинский бачил мост, що готовы, та Литвы промовил гэтакія словы, гэтакія словы. Кабайчыну маці мужна ратавалі, ты татараў лютых мужна ваявалі, мужна ваявалі. Наши як ударили раптом на татаров, сон и гром несется, небо льется жаром, небо льется жаром. Там за Традом Глинский уластным притаился, от пострелу другий конь под ним завалился, под ним завалился. Ён на іншага ускачыў, не зважаў немало, так як гетману і всім рыцарам пристала, рыцарам пристала. Там паганцаў навакол хутка акружылі, ты як пруці шэрагам, шэрагам скасілі, шэрагам скасілі. Прэч татары пабеглі, хто як уцякае, а Литва імчыцца ўслед, смела даганяе, смела даганяе. Дысяча ў хребты мне дзіды запускае, кроў хлюбоча льецца, па траве сплывае, па траве сплывае. Гук і крык над полем, па лясных разлогах, поўна трупаў у рацэ, па шляхах дарогах, па шляхах дарогах. Литва татараў біла мардавала, аж да Цапры да ракі, да ракі загнала, да ракі загнала.